Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Хоць афіцыйна каранцін у краіне і не аб'яўлены, але практычна ўсе масавыя мерапрыемствы, канцэрты, івенты, экспертныя сталы, клубы і гэтак далей самі арганізатары па ўласнай ініцыятыве адмяняюць ці пераносяць на невызначаны час. Але ёсць даты ў календары, не адзначыць якія, просто немагчыма. Адна з такіх дат – гэта Дзень волі, 25 сакавіка. Пра тое, якім чынам ва ўмовах каранавіруса і самаізаляцыі годна адзначыць БНР-102, мы сёння і пагаворым з адным з ініцыятараў онлайн святкавання БНР-102 Павлом Белавусам. Добрый дзень, Павел. Прывітанне. Павел, давайте, можа быць, крыху здалёк. Ўсё ж такі я ведаю, што яшчэ да таго, як стала вядома пра каранавірус, пра гэтую небяспеку, так грунтоўна планавалася адзначыць не толькі БНР-102, а ўвогуле кампанія годна. Давайте, можа быць, пра яе пару слоў. Я для пачатку пра Дзень волі. У гэтым годзе мы выбралі для сябе стратэгію, што спачатку мы вызначымся і падрыхтуем, якасна падрыхтуемся да мерапрыемства, якое хочам правесці, а пасля ўжо пра гэта аб'явім. І так супала, што у нас было некалькі варыянтаў, і мы чакалі і адказаў, і рыхтаваліся, але фактычна у тым ліку і нашыя планы каранавірус змарнаваў. Але з іншага боку атрымалася добра, што мы нічога не аб'яўлялі, нічога не абяцалі, і у такой сітуацыі ўжо хутка па сітуацыі шукалі выхады з сітуацыі, і вось вырашылі ўсё ж такі што-небудзь зрабіць, як кажуць, і прыдумалі гэты фармат онлайн-святкавання, онлайн-шоу. Гэта для нас такі першы досвед. Мы збольшага не журналісты, толькі блогеры, але вось паглядзім, што атрымаецца. Уже ёсць дамоўленасці з добрымі артыстамі, добрымі спікерамі, і са студыяй, і з камандай, якая ўсё гэта будзе здымаць. Таму заўтра паглядзім, што атрымаецца. Наконт годна так. Мы рыхтуем зараз даволі цікавую кампанію, якую вырашылі. Спачатку была ідэя запусціць якраз такі 25 сакавіка, але вырашылі крыху пачакаць і пра кампанію, і што гэта будзе кампанія, і навошта яна будзе, мы ўжо абвесцім праз некалькі дзён пасля Дня волі, а пакуль проста годны дзень волі. Мы на мова-фэсце прывучалі да гэтага слова ў фармаце дыскусіі. Зараз мы яго вырашылі дадаць, паколькі з аднаго боку гэта прыгожае слово, а з іншага боку гэтым словам характарызавалі мінулыя нашыя падзеі. Там годна адсвяткавалі БНР-100, там зрабілі годны мова-фэст. І яно як бы ўжо такое з аднаго боку цікавае, і часцяком характарызавалі гэтым словам тыя мерапрыемствы, якія мы рабілі, а з іншага боку яно і мае такую сленгавую сучасную моладзевую фармуліроўку, там гадната, гадноты, годна, але ў беларускай мове яно мае такую яскравую, даволі зразумелую ацэнку. Таму спадзяемся, што вось хутка мы раскажам, што пад гэтым брэндам, пад гэтым словам мы бліжэйшы год, а можа нават і 2 будзем рабіць. Бачыце, Павел ўсё ж такі вучыцца на наших эфирах. Ён ведае, што я ў яго спрабую цягам выцягнуць так інфармацыю, і ўжо навучыўся стрымлівацца і не ўсё казаць. Але бачыце, як годна заінтрыгаваў нас. Сапраўды рыхтуецца вельмі цікавая кампанія, як Павел сказаў толькі што, магчыма, на год, а то і на 2, а то і на ўсё жыццё. А то і на ўсё жыццё. Такія годныя розныя цікавосткі, якія мы раскрываць пакуль што не будзем. Як Павел сказаў, адсвяткуем годна 25 сакавіка, а потым у эфіры Еўрарадыё ўсё раскрыем больш-менш. Што можна будзе, тое раскрыем. Тым больш, што Еўрарадыё мае пэўнае дачыненне да ўсёй гэтай задумкі. Вы бачыце вот тут майку ці шотку з гэтым лагатыпам годна. Як я ўжо напісаў у сваім каментары пад нашымі трансляцыямі,
Расказвайце, як вы плануеце адсвяткаваць у самаізаляцыі дзень волі і той, хто самую цікавую прапанову там ці гісторыю, можа быць, ці яшчэ што-нибудь агучыць, то вось па рашэнні Паўла і нашай рэдакцыі той атрымае вось такую цішотку з лагатыпам, якой можна будзе насіць, і яна будзе актуальная і годная год, два, а то і ўсё жыццё. Вот у падаруначак. Так, я прапаную два варианты. Один вариант просто рассказать, як вы плануеце ў гэтым годзе вось у таких умовах адзначаць дзень волі, а іншая прапанова, вось мы запустили план дэцэнтралізацыі і прапануем людям там 4 форматы, як самастойна адзначаць. Можа быть, у вас з'явіцца прапанова 5-6 пункту, вось як реалізоўваць гэты план дэцэнтралізацыі, што прапановаць людям, такія флешмобы, да чаго варта далучацца, каб вось было бачна, што сапраўды гэта важная дата для ўсіх нас, для ўсіх беларусаў. Давай, можа быць, першым да такой цэнтральнай падзеі заўтрашняга дня, а мы вось менавіта пра гэтую дэцэнтралізацыю і пагаворым. Я памятаю, яшчэ ў мінулым годзе, калі рыхтаваліся да святкавання БНР-101, у вас шмат было такіх вот, думак, ідэй пра тое, што неяк трэба дэцэнтралізацыю гэтую правесці, каб людзі святкавалі не толькі ў Мінску, не толькі ў Гродна, там, да прыкладу, а па ўсёй краіне нейкім чынам. Вот пра сёлетні план дэцэнтралізацыі больш падрабязна. Так, у мінулым годзе мы гэтую ідэю запусцілі, нават крыху пратэставалі. Ідэя вельмі проста, што кожны год хтосьці ад кагосьці чакае. Вось, не ведаю, Статкевіч, там, Севярынец, не ведаю, там, БНФ, ці Белавуз з Пальчысам. Хтосьці нам штосьці арганізуе на дзень волі. І заўжды людзі чакаюць, што вось прыйдзе такі чалавек, арганізацыя, якія за нас усё зробяць і нам раскажуць, куды ісці. А ідэя іншая, паколькі это ўсё ж такі і мы ўспрымаем, і мы пазіцыянуем як у першую чаргу свята і важная гістарычна, адна з самых важных гістарычных падзей у нашай гісторыі, то варта, каб вось гэтае святкаванне, адзначэнне гэтай даты пачыналася на нізавым узроўні. І кожны сам сваёй нейкім пастом, не ведаю, паведамленнем, нейкім учынкам далучаўся вось да гэтага дня волі. У гэтым плане прыклад добры мова-фэст, не мова-фэст, а дзень роднай мовы. Калі у школах, у вышэйшых навучальных установах, там, не ведаю, розныя арганізацыі штосьці ў гэты дзень робяць для роднай мовы. Іншыя прыклады, не ведаю, там, Новы год, да, калі на Новы год усе збіраюцца за сталом, там, наліваюць чарку, слухаюць... І кожнага свае прапановы. Хтосьці зрабіць салат з гарошкам, хтосьці аліўе. Вот і тут так. Хтосьці ідзе на ёлку, хтосьці застаецца дома каля тэлевізара. І тут таксама ідэя, што мы самі прыдумляем і вызначаем, як святкаваць. Да, ёсць, можа быць, нейкія цэнтральныя падзеі, вялікія падзеі, нейкія інфанагоды, але ўсё адно, гэта становіцца свята кожнага, дзе кожны там у офісе нейкую зрабілі святочную, там, не ведаю, сустрэчу, збор людзей, там павіншавалі адзін аднаго. Можа быць, з'явяцца нейкія традыцыі, там разам спяваць гімн, ці вывешваць той же чырвоны-белы сцяг, ці проста ў гэты дзень, не ведаю, там налепку з пагоняй на аўто. То бок розныя фарматы, каб сапраўды мы бачылі, што ў гэты дзень людзі нагадваюць і сабе, і ўсім беларусам, што мы незалежная самастойная краіна, якая гэтым ганарыцца і гэта лічыць адной з галоўных каштоўнасцяў. Вось, дарэчы, ёсць ужо адмысловы сайт, ён так і называецца «Годна бай». Можна зайсці і там паглядзець. Да прыкладу, калі мы гаворым зараз пра дэцэнтралізацыю святкавання, то вось у арганізатараў онлайн-святкавання БНР-102 ёсць 4 прапановы. Я нават скажу, што, прабачце, пераб'ю, ёсць у нас яшчэ асобны сайт дэцэнтралізацыі, гэта БНР-бай, дзе ўсё прыгожа вось у інфаграфіцы намалявана, распісана. То бок у нас сайт БНР-бай гэта толькі пра дэцэнтралізацыю, сайт Годна бай зараз пра
пра онлайн-святкаванне, там заўтра ўжо пачне падрыхтоўка да стрыма, сам стрым на ўсіх соцсетках, і далей гэта ўжо будзе сайт нашай грамадскай кампаніі, якая вось пачнецца пасля Дня волі. Ну так, таму, дарэчы, вот я чаму раю менавіта годна бай, таму што там ёсць і пра вось годнае святкаванне Дня волі, там ёсць спасылачка на сайт БНР бай, можна перайсці паглядзець канкрэтна па дэцэнтралізацыю, але калі у вас ужо ў закладках будзе годна бай, то вы сможаце праз гэты сайт адсочваць і далей, якія ў межах кампаніі годна будуць прапаноўвацца там ідэі, мерапрыемствы і гэтак далей. Так вот, па дэцэнтралізацыі. Першае, размясціць нацыянальныя сімвалы Беларусі на балконе, аўто, акне, кватэры і гэтак далей. Павіншаваць з Днём волі сяброў, родных і знаёмых у сацыяльных сетках на працы ў навучальных установах. Увечары 25 сакавіка 21 запусціць святочны феерверк і чацвёртае, арганізаваць самастойнае азначэнне Дня волі ў сямейнай ці сяброўскай кампаніі. І расказаць пра гэта пад хэштэгам БНР 102. Да, вот хто будзе ў каментарах нам дадаваць свае там 5, 6, 10 пункт, варыянт, як адсвяткаваць, вот цішотачка з лагатыпам годна, таму будзе ў падарунак. Вот Наталья Ткаченко нам написала: вывесіць нацыянальныя сцягі, сапраўдныя, а не саўковыя. Ну, Наталья, конечно, гэта мы падтрымліваем, але гэта першы пункт, які і так прапаноўваецца. Я магу вось распавесці пра мінулы год. Мы таксама фактычна гэтыя ж пункты анансавалі. Я могу сказаць, што ў мінулым годзе актыўнасць была. Я не скажу, што яна была масавая і відавочная, але нам дасылалі людзі фотаздымкі, размяшчалі сцягі, і было там шмат гісторый, ўжо і пасля і міліцыя прыходзіла, кажу, ай-яй-яй, што вы тут робіце. Але нікога за гэта там не аштрафавалі, не пакаралі, папярэджвалі, але вось у мінулым годзе атрымалася. Тое ж самае і па феерверках. Ну, прынамсі, у Мінску у 21:00 было адчувальна, што там і там, і там, і там недзе запускаюць феерверкі. Такая спрацавала гэтая гісторыя. Не ведаем, наколькі ў гэтым спрацуе, але вось прынамсі заклікаем. І тут таксама цікавая гісторыя, наколькі наогул спрацуе як бы інфармацыйная вось гэтая хваля, інфармацыйнае інфармаванне людзей, наколькі сапраўды, ну, тут мы ў рэальнасці ўжо бачым, ці падтрымліваюць людзі такую ініцыятыву, ці не падтрымліваюць. А ўсё нарадзілася, ну, з белым сцягамі. Мяне натхніла калісьці ідэя, і калі я быў у Барселоне, то там это такая традыцыя, яны свае каталонскія сцягі вывешваюць з балкона, і ты ідзеш і там, і я вось падумаў, блин, класна будзе, калі вось у нас, калісьці ты ідзеш па гораду, там сцяг. Ну, і людзі такім чынам там таксама выказваюць сваю пазіцыю, сваё меркаванне. Ось, ці там была нават калісьці ідэя, што не абавязкова так ужо страшны белы сцяг, а просто на чырвонай тканіне там толькі пагоні. Ну, ось такія ідэі ёсць, і хочацца, каб, можа быць, у будучым гэта сапраўды атрымаецца. Ну, так вельмі цікава выглядае. Ну, тым больш, што вот ідэя добрая наконт сцяга з пагоняй, тым больш, што калі раптам у кагосьці ёсць нейкія перасцярогі наконт чырвона-белага сцяга, хаця ён афіцыйна не забаронены, але, ну, знаете, у нас же што ў галавах у розных там участковых, это цяжка зразумець, але тая ж самая пагоня, яна афіцыйна прызнана гісторыка-культурнай каштоўнасцю Беларусі. Але ў гэтым годзе таксама цікавая гісторыя, калі, напрыклад, ты вывешваеш сцяг, да цябе пачынае грукацца міліцыянер і казаць: так, гражданинка, уберите сцяг там, ці пусціце нас. Трэба сказаць: прабачце, я на каранціне, я не магу вас упусціць, я тут это хварэю, да. І гучна чихнуць разы 3. І гучна чихнуць, да. Павел, давай да, можа быць, заўтрашняга дакладней онлайн-трансляцыі. Вы уже пазначылі, што там будуць і розныя музыкі выступаць, і, можа быць, там вядомыя людзі, але праграма ці ёсць уже, ці складзеная? Праграма ёсць, і ўжо ёсць дамоўленасць. У нас ясна, што дэталёвая праграма, бо будзе, мы спадзяемся, ўсё працягвацца цягам 4 гадзінаў, і
і ну это такое для нас саміх выпрабаванне, але мы вырашылі не агучваць імёны і прозвішчы тых, хто будзе. Тут прычына вельмі проста. Сёння яны могуць, а заўтра не ведаю, закрылі на каранцін, адчуў сябе дрэнна і ўжо не прыйдзе. І мы вырашылі ўсё ж такі ўжо будуць сапраўды вядомыя, цікавыя, папулярныя людзі, нечаканыя артысты, якіх, здаецца, ніхто не мог уявіць, што яны будуць там у онлайн-канцэрце да Дня волі выступаць. Але вырашылі нікога не называць, таму што вось ёсць сапраўды у нас уже хтосьці пагаджаўся, пасля адмаўляўся, хтосьці сядзіць сапраўды на каранціне, хтосьці на самаізаляцыі. Мы вырашылі ўсё ж такі не называць, а такую захаваць яшчэ адну інтрыгу, каб людзі самі глядзелі і бачылі, хто ж да нас прыйшоў. Ну, сапраўды, гэта можа быць і правільная тактыка, таму што з аднаго боку захоўваецца інтрыга, ведаючы, што арганізатары нашыя заўсёды годна ўсё робяць, таму інтрыга гэта мусіць быць цікавая. З другого боку, па сабе ведаю, у мяне быў запланаваны, я нават яго ўжо праанансаваў, эфір са старым Ольсам, а аказалася, што галоўны чалавек у старым Ольсе, там Зміцер Сасноўскі, зараз на самакарантыне, так бы мовіць, і таму эфір ўжо абвешчаны. Ну, і у нас бывалі іншыя гісторыі, што это маі, што мы кагосьці вельмі хацелі бачыць, і пра гэта казалі, ўсе ўжо, о, клас, гэты будзе, а пасля артыст крыўдзіўся, што мы свае жаданні выказалі за рэальнасці, і зрывалася. Таму я спадзяюся, што вось такую інтрыгу захаваем. Трансляцыя будзе ісці і на каналах, вось якія спасылкі, на якія пазначаны на сайце Годна.бай. Мы спадзяемся, што трансляцыю падхопяць і такія СМІ, як Свабода, Белсат, Еўрарадыё, што таксама паставіць гэтыя трансляцыю ў сваіх сацыяльных сетках. Ну і ідэя, што сапраўды у гэты дзень вось гэта гэта такі для мяне такі таксама міні-новы год. Там людзі прыйшлі з працы, уключылі трансляцыю, налілі сабе куфаль піва ці віна, сабралі там сям'ю і кажуць, все, сёння святкуем Дзень волі. Сцяжок паставілі, там прыгатавалі чырвона-белы торт ці там штосьці такое, там паглядзелі трансляцыю, а ў 9 выйшлі разам, запусцілі феерверкі, павіншавалі такім чынам усіх там суседзяў, якія сядзяць па хатах і такія для іх хопачкі, а чаму тут феерверк, здаецца, бяда ў краіне, там курс, коронавірус і все астатняе, тут нейкія вар'яты запускаюць феерверк. Вось, ну, паглядзім. Такая вось ідэя, што з гэта атрымаецца, будзе заўтра бачна. Ну, чаму не? Трэба святкаваць, ведаеце, гэта не пір падчас чумы, але проста не трэба забывацца, што ёсць падзеі, якія немагчыма прапусціць, і не трэба ўжо, як кажуць, заварачвацца ў прасціну і паўзці на могілкі. Трэба жыць, нягледзячы ні на што. Павел, дарэчы, вось правільна вы кажаце пра тое, што далучыцца да трансляцыі. Мы акурат таксама зараз у сябе ў рэдакцыі абмяркоўвалі і далучымся абавязкова. Зараз толькі па заканчэнні эфіра вырашым тэхнічныя моманты, як это лепей зрабіць. І я думаю, што калі, скажем, СМІ там мы можам далучыцца менавіта да трансляцыі, то звычайным людзям проста можна перавешваць, перапошчваць сабе на старонку трансляцыі альбо вось з тых платформ, якія ёсць, дарэчы, Годна.бай, заходзьце, там і все платформы, дзе будуць трансляцыі указаныя, альбо просто там з Еўрарадыё таго ж самага можна будзе у выніку перайсці. Дарэчы, Павел, вядома, што будзе 25-га онлайн-канцэрт Лявона Вольскага. Не пераб'е адно другога? У нас у планах рабіць уключэнні з гэтага, то бок ідэя, адна з ідэй, што мы чакаем, што будзе не адна онлайн-трансляцыя, і у тым ліку у гэтую трансляцыю уключаць трансляцыі іншыя, якія паралельна адбываюцца. Нейкія блогеры будуць запускаць, ось Вольская канцэрт будзе. І мы плануем у тым ліку такія рабіць уключэнні спадзяемся, нейкія блогеры далучацца, якія выйдуць у трансляцыю павіншаваць. Мы іх таксама запросім у эфір і пакажам. Ну і такая ж гісторыя з Вольскім, што не ўвесь канцэрт, ён там, здаецца, гадзіну будзе ісці, але там некалькі песен з гэтай трансляцыі, ну, калі ўсё тэхнічна спрацуе як трэба, мы пакажам у гэтай трансляцыі.
трансляцыі. Ну я ведаю, адкуль будзе ісці трансляцыя онлайн-канцэрта Лявона Вольскага, але вот, ну я не ведаю, арганізатары захочуць самі скажуць, таму я не буду аб'яўляць, можа быць, яны хочуць это ў сакрэце захаваць, але вось те выступы музыкаў, якія плануюцца ў межах вашага святкавання, дзе яны ўсё это будзе адбывацца, адкуль будзе ісці трансляцыя? Гэта будзе адна з вялікіх канцэртных пляцовак горада, якую мы ператворым у студыю. Ну, я называць пляцоўку не буду, таму што каб усё ж такі захаваць нейкую крыху таямніцу. Але сапраўды гэта будзе і добрая сцэна, і у нас будзе некалькі пляцовак, з якіх будзе. Гэта будзе і пляцоўка з гасцямі, пляцоўка з вядучымі эфіра і пляцоўка музычная, паміж якімі проста будзе пераключацца вось гэтая трансляцыя. А хаця б там 5-10 чалавек, ну, нібыта публіка ў зале перад музыкамі будзе ці не? Я думаю, што асноўная публіка это будзе вось тэхнічная каманда, якая арганізоўваць будзе трансляцыю. Гэта будуць тыя валанцёры і удзельнікі, як мы называем себе зараз, каманды БНР-100, гэта і Арсядзіба, і Сімбальбай, і людзі, якія будуць адказныя за СММ-частку, які будуць, ну, у прамым эфіры кантактаваць з тымі людзьмі, якія глядзяць гэты онлайн. То бок ну, я думаю, што адмыслова гасцей мы не будзем запрашаць, то бок збольшага будзе ў зале на пляцоўцы тыя людзі, якія непасрэдна нейкую працу робяць падчас гэтага стрыму. Увогуле, вот паслухай, я зараз падумаў, зараз вот так вот зладзіце годна, як заўсёды, такі онлайн-канцэрт без публікі. У наступным годзе, калі ўжо, дзякуй Богу, спадзяюся, не будзе ні каранавіруса, і можа улады скажуць, што ай, хочаце святкуйце, хочаце не святкуйце, вы скажаце, ай, на што нам гэтыя вялікія пляцоўкі на вуліцы, яшчэ надвор'е ніякое, і невядома якое будзе, давайте вот так вот по онлайнаўскаму годна і адсвяткуем, і менш галаўной болі. Паглядзім, што будзе, мы не ведаем, як у нас атрымаецца, можа, мы і залажаемся. Мы тут сказалі ім годна, ўсё робім годна, галоўнае, да, і самім не залажацца, але ўсё ж такі прысутнасць людзей, гэта еднасць і тое, за што людзі збольшага дзякавалі па выніках, напрыклад, святкавання 100годдзя Беларускай Народнай Рэспублікі, это ментаваць пра тое, што яны прыйшлі, і яны ўбачылі колькі нас, вось такіх розных, маладых, старэйшых, з маленькімі, з вялікімі сцяжкамі, а вось эту еднасць, што мы разам, мы нацыя, мы народ. Ці перадасць гэтую атмасферу онлайн-эфір мы хочам паспрабаваць, у тым ліку і паказваць, як розныя людзі святкуюць самастойна. Таксама пра гэта будзе казаць колькасць людзей, якія адначасова будуць глядзець. То бок, ці зможа гэтая трансляцыя перадаць вось гэтую нацыянальную еднасць, мы пакуль не ведаем, але вельмі хацелася б, каб вось гэта цёплая атмасфера такой вось супольнай нейкай дзеі, яна перайдзе да тых, хто будзе гэта глядзець. Такая ідэя, задача ёсць, але як атрымаецца на практыцы, ну, паглядзім. Тым не менш, нават вось такі онлайн-святкавання ўсё адно гэта патрабуе пэўных выдаткаў. Я бачыў на Мола-Мола, што вы абвесцілі там збор сродкаў і збіраеце 5000 рублёў. Але пакуль вот там нема гэтай сумы, ўсё ж такі гэта праблема ці не? Гэта, ну, такая, можна сказаць, што мы поставілі мінімальную, палічылі прыкладна, што мінімальная сума, якую нам трэба сабраць, гэта каля 5000 рублёў, якія пойдуць на выдаткі арэнды пляцоўкі, абсталявання, каманды, якая працуе. На дадзены момант мы сабралі каля 1000 рублёў і спадзяемся яшчэ збіраць у часе эфіру. Таксама, каб людзі далучаліся, якія будуць глядзець, калі ім будзе гэта падабацца, што адбываецца, то яны змогуць заданаціць, як кажуць. Калі мы не збярэм
патрэбныя сумы, ну давядзецца са сваіх выдатковасць, гэта не такая вялікая праблема, але ну зразумела, што мы гэта робім бесплатна, без ганарараў, за ідэю, і ясна, што хацелася б, каб тыя выдаткі на арганізацыю, якія патрэбныя, у нас атрымалася сабраць сумесна з людзьмі. Калі, ну і плюс я сказаў, што ў межах стрыму мы таксама некалькі разоў будзем пра гэта нагадваць, таму я думаю, што все будзе добра, там не такая вялікая сума, збіралі і большыя. Ну так, але я ўсё адно нагадаю, што можна зайсці на сайт Годна.бай, там пачытаць пра святкаванне, і там, дарэчы, ёсць просьба, зварот, скажем так, далучацца да падтрымкі фінансавай гэтага онлайн-святкавання. Можете зайсці адразу на краудфандынгавую платформу Мола.бай і там знайсці і таксама далучыцца. Тым не менш, Павел, я ведаю, што вот палітычныя структуры, партыі, якія планавалі і збіраліся арганізаваць святкаванне звычайнае на вуліцы канцэртнае БНР-102, збіралі грошы, пэўную суму сабралі, але вот за гэтых вот сітуацый у краіне з каранавірусам і гэтак далей канцэрта не будзе, але грошы сабраныя, і я ведаю, што яны, ну, нібыта там планавалі, але прапаноўвалі ці не прапаноўвалі перадаць гэтыя грошы вось на патрэбы вашыя онлайн-святкавання. Так, была такая прапанова, нам прапаноўвалі гэтыя грошы, якія яны сабралі, забраць нам для арганізацыі, але мы адмовіліся. Мы вырашылі, што наша пазіцыя, што у любой нават складанай сітуацыі знаходзіць выхад і нешта рабіць. І мы прапанавалі, што не трэба нам пералічваць і перадаваць гэтыя грошы, а лепш на іх вы самі самастойна арганізуеце мерапрыемствы по плану гэтай дэцэнтралізацыі. Набудзьце сцягі для сваіх актывістаў парты, арганізацый, хай яны вывешваюць іх там на сваіх дамах, дзесьці яшчэ, ці нейкія фотаздымкі з хэштэгам публікуюць. Набудзьце тыя ж фейерверкі і зрабіце там запусціце класна фейерверкі, ці правядзіце інфармацыйную кампанію, раскажыце людзям, што такое БНР, чаму трэба святкаваць дзень волі, там здыміце нейкія ролікі. То бок вялікая колькасць актыўнасцяў, якія можна правесці за ўжо сабраныя грошы. То бок і ну гэта правільна, калі людзі збіралі на нешта грошы, гэта не атрымалася, яны просто перафарматавалі і за гэтыя грошы зрабілі нешта самыя іншыя. Ну нам падалася гэтая пазіцыя больш правільная, каб не просто вам аддаем, рабіце вы з імі што-небудзь, бо у нас адказнасць атрымаецца за тыя грошы, якія не мы збіралі. А тут вось фактычна ідэя, што ідэй і варыянтаў, як што і зрабіць вялікая колькасць, і нам падалося правільным, каб все ж таки вось гэтая правацэнтрысцкая кааліцыя, яны самастойна ўсё ж таки штосьці зрабілі карыснае і для дня волі, і для памяці, папулярызацыі справы Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, у прынцыпе, з аднаго боку правільна, вы сабралі грошы, не атрымалася у вас зладзіць канцэрт з-за незалежных ад вас прычынаў. Зладзьце што-небудзь іншае. Ну, тым больш, што сапраўды людзі лічаць, што яны ўсё адно справяцца, годна прайдуць праз гэтыя выпрабаванні. Тым не менш, вот скажы, Павел, табе не падаецца, што глядзі, ты прыгадаў зараз БНР-100, вот это святкаванне, колькі там людзей, як это ўсё ўрачыста было, потым ужо нібыта менш увагі было БНР-101, БНР-102, как бы так ввогуле, што змяншаецца цікавасць да даты падзеі. Ну, яна у гэтым годзе ясна, што людзі здумаюць зусім пра іншае ў асноўным, да, і у нас няма задачы, і ў мяне, што мы там да пенсіі, да смерці будзем кожны дзень арганізоўваць дні волі. У нас, у тым ліку, вось у межах той кампаніі, якую мы хутка пачынаем, задача выхоўваць новае пакаленне маладых арт-менеджераў, актывістаў, якія
і зараз і далей уже будуць таксама рабіць нейкія яскравыя справы, яскравыя падзеі, мерапрыемствы, і можа быць у наступным годзе яны ўжо будуць і рабіць і дзень волі, і мова фэст, і іншыя актыўнасці. У нас ёсць такая задача, не цягнуць увесь час на сябе коўдру, а выхоўваць, потому что валанцёраў далучаецца. У нас на мова фэсце мы там кінулі кліч трэба валанцёры, за некалькі дзён 100 чалавек падалі заяўкі, якія просто былі шчаслівыя, што яны вось сталі аднымі з такіх не проста удзельнікаў, а людзей, якія арганізоўвалі мова фэст. І моладзі актыўнай, цікавай, з якой варта працаваць, і з якіх вучыць, расказваць на сваім прыкладзе, што можна рабіць нават у самых, падавалася б, складаных умовах, хапае, і мы хочам, ясна, што ну і плюс гэты план дэцэнтралізацыі ўсё ж таки вучыць людзей, што трэба і самому за нешта браць адказнасць і самому нешта рабіць. Але вот атрымліваецца навучыць, я маю на увазе, адна справа, да, вот далучыцца валанцёрам, прыйсці так, ну ўсё ж таки гонар, што ты далучыўся, прычыніўся да гэтай справы, гэта адно. І я не выключаю, што такіх жадаючых сапраўды шмат і будзе шмат. Але наколькі вот вырастае, вот ужо ж не адзін год мова фэст праходзіць. Ну, мова фэст, як мова фэст першы год, да, это просто мы рабілі ў розных фарматах дні роднай мовы. Да, ну дні роднай мовы, там таксама былі валанцёры, там, скажем, тая ж самая арт-сядзіба, вот як не паглядзіш, арт-сядзіба арганізоўвае і то, і гэта, і сё, і яны кажуць, мы вот моладзь рыхтуем, але вот нешта асабліва, как бы, ну, можа не на слуху просто, каб нехта там, а вот мы вот выраслі, мы тут такія маладыя, мы сваё замуцім. Вот ці вырастаюць. Ну, па-першае, калі казаць пра арт-сядзібу, я ўжо, як бы, некаторыя да гэтага часу там асацыююць арт-сядзібу, што гэта я, да. На самой справе я ўжо 2 гады актыўна не удзельнічаю працы арт-сядзібы, там ёсць Але Снег, Алексей Сапрыкін, Уладзь Лепяшынскі, Бася, якія робяць абсалютна ўсе мерапрыемствы, у тым ліку онлайны з Еўрарадыё, мова фэст яны рабілі, то бок я так далучыўся, быў у тым ліку там нейкім чалавекам, які вёў кантакты з медыа, з бізнесам, але асноўную працу рабілі яны, не я. І большасць вось тых ініцыятыў, якія зараз робіць арт-сядзіба, я абсалютна ніякага дачынення да іх не маю. Я меў на увазе, да, вот яны ўжо, да, Снег, Лепяшынскі, вот выдатныя людзі, але вот типа там арт-сядзіба Next. Вот арт-сядзіба Next. Зараз яны праводзілі ідэя кэмп, дзе больш за 100 чалавек, якія, ну, то бок гэта не абавязкова арт-сядзіба, зараз абсалютна шмат розных новых ініцыятыў. Мы раней праводзілі... Все-таки растуць людзі, конечно, мы праводзілі школы арт-менеджераў яшчэ там 5 гадоў назад, дзе збіралі по 20-30 чалавек і расказвалі, як ладзіць канцэрты, масавыя мерапрыемствы, акцыі. І гэтыя людзі і зараз ладзяць гэтыя мерапрыемствы. Просто не ўсе з іх становяцца там публічнымі асобамі, хтосьці ідзе далей у канцэртнай агенцыі, карпорацыі, і так далей, але яны ў справе і робяць канцэрты. І нават паглядзіце па фестывальнай актыўнасці, што было, умоўна кажучы, 10 гадоў назад, што зараз. Ужо вялікая колькасць класных, якасных камандаў, якія могуць рабіць мерапрыемствы абсалютна там еўрапейскага ўзроўню. І гэта ўсё нашыя людзі, это не хтосьці прыехаў на замову зарабіць, это ўсё нашы. Таму расце пакаленне людзей, якія умеюць, і расце пакаленне чыноўнікаў, якія не баяцца даваць пазітыўныя адказы і дазваляць такія мерапрыемствы. Таму ўсё будзе добра. Галоўнае, як бы, не спыняцца і ўсім не памерці ад каранавіруса. Тое, што нас не заб'е, то зробіць нас яшчэ мацнейшымі, асабліва з улікам таго, што нягледзячы на ўсе гэтыя выпрабаванні, мы працягваем ладзіць і розныя лайв-канцэрты, і прамыя эфіры, і святкаванні дні волі ў онлайне.
больш падрабязна, а якой гадзіне далучацца, шукаць, забіваць у пашукавік? Першае, з чаго мы пачнем, гэта з раніцы прэзентуем новую песню Змітра Вайцюшкевіча на верш Уладзіміра Нікляева, адмыслова напісаны для гэтай песні 25 сакавіка, так і называецца песня. Мы знялі кліп, заўтра прэзентуем песню. Далей цягам дня будзем расказваць і паказваць, як людзі у розных кутках Беларусі, у Мінску, за мяжой далучаюцца да гэта плану дэцэнтралізацыі, што робяць, вывешваюць сцягі ці не вывешваюць, як святкуюць. І а 18-й пачнецца эфір, які будзе на дадзены момант па нашым сцэнары цягнуцца 4 гадзіны з 18 до 22, дзе будуць, і мы хочам, і каб і была камунікацыя з тымі, хто будуць у студыі, і з людзьмі, якія глядзяць гэты эфір і будуць далучацца да трансляцыі. Вось такія планы. Такім чынам, цэлы дзень, у прынцыпе, заўтра, але з 18 дакладна, ўжо так грунтоўна і годна пачынаецца онлайн-святкаванне Дня волі БНР-102 на розных пляцоўках з розных каналаў. Можна будзе за гэтым сачыць. Годна бай, БНР бай, заходзьце. Еўрарадыё будзе таксама гэта трансляваць. Заходзьце, далучайцеся. А наш эфір застаецца яшчэ для прагляду доўгі час. Можна будзе і там пазней пакідаць свае каментары, прапановы і цікавосткі. Майка таксама застаецца ў нас. Пазней вызначым лепшага і падарым. А калі нічога не прапануеце цікавейшага, ну пакінем сабе. Што ж зробіш? Трэба ж больш эмацыйна, экспрэсіўна і з гумарком далучацца да кампаніі. Дзякуй вялікі. Павел Белавус. Ну, а пра кампанію годна, больш падрабязна праз некалькі дзён пасля 25-го. Да сустрэчы.